Вітаю усіх глядачоў нашага YouTube-канала. У студыі Магілёўскага рэгіёна я, журналіст Уладзімір Лапцевіч. Падзеі мінулага года, тое, што адбылося ў палітычным жыцці нашай краіны, і тыя рэпрэсіі, якія мы адчуваем сёння, не маглі не адбіцца на школах, на працэсе навучання нашых дзяцей. Цяпер, згодна з тых новаўвядзенняў, якія прапануе і ўжо ўвяла лукашэнкаўская ўлада, нашы школы ператвараюцца ў нейкія аб'екты, рэжымныя аб'екты. Яны больш падыходзяць да цяпер не школы, а нешта падобнае на выпраўленчыя калоніі адкрытага тыпа, так званыя хіміі. І аб тым, што чакае нашы школы ў бліжэйшым будучым, мы сёння хочам паразмаўляць з выпускніком Магілёўскага дзяржаўнага універсітэта імя Аркадзя Кулешова, настаўнікам, гісторыкам, навукоўцам Яўгенам Дудкіным. Добрый вечар, Яўген. Зараз ёсць невялікая тэхнічная замінка, но я думаю, што Яўген зараз з'явіцца. Добрый вечар, Яўген. Добрый вечер. Я хочу нагадаць нашим усім гледачам, што мы працуем у прамым эфіры, і вы можете задаваць свае пытанні, пішучы свае каментары і тыя ж самыя пытанні ў чаце нашага YouTube-канала. Ну, а ў мяне першае да Яўгена пытанне. Вось з 1 верасня ў школах Беларусі уводзяцца такія новыя выкладчыкі, так мы іх назовем, военрукі і святары. На ваш пункт погляду, як гэта адаб'ецца на навучальным працэсе? Я ведаю, што вы, напрыклад, даволі так блізка стаялі да хрысціянскай дэмакратыі. Вось што ва ўсім гэтым вы бачыце і што чакаеце? Конечно, есть Конституция, и все громадяне ровные. Так роўныя маюць правы і абавязкі. І калі мы кажам, што вернікі хочуць атрымаць нейкія веды у сістэме адукацыі, то зразумела, гэта ўжо ёсць для гэтага факультатыў. Я таксама як настаўнік праводзім пэўныя факультатывы. Дзеці выбіраюць самі. Але мне здаецца, што дзеці ўвогуле перагружаны праграмай, яна вельмі насычаная. Я думаю, што тыя прадметы, якія спрабуюць зрабіць абавязковымі, не папросту зробяць тое, што дзяцей будзе менш вольнага часу, бо у школах такая ёсць прымусовая, скажем, фармальна вольная, але, конечно, прымусовая сістэма правядзення, напрыклад, заняткаў у суботу, калі дзеці прыходзяць у суботу. У дзяцей проста няма вольнага часу. Ну, а скажыце, а тое, што военрукі з'явяцца, то па сутнасці яны адродзяцца, бо за савецкім часам былі ў школах военрукі, якія пачатковую вайсковую падрыхтоўку вялі, і вось зараз зноў, нібыта прыкрываючыся неабходнасцю ваенна-патрыятычнага выхавання, гэтыя пасады зноў уводзяцца ў школах. Вось што думаеце на гэты конт? Мне здаецца, што калі ідэалогія спрабуе стварыць нейкіх ідэалагічных супрацоўнікаў, то гэта значыць, што ідэалогія вельмі слабая, і гэту ідэалогію трэба ўмацоўваць. Ну, а вось гэтыя военрукі, што яны могуць даць? Ці сапраўды яны ўмацуюць тую дзяржаўную ідэалогію, якую я, напрыклад, не зусім разумею. І я думаю, што многія з нас яе не разумеюць. Я не разумею. І паверце, нават будучы настаўнікам, калі я выкарыстоўваў малюнкі з падручнікаў, напрыклад, герб ВКЛ, пра падзеі стварэння ВКЛ, дзе быў герб пагоня, як сімвал абароны ад крыжакоў і татара-монгол, мне, напрыклад, забаранілі вывесіць вось такі калаж. Хаця гэта все было згодна тэксту з падручніка і малюнкаў з падручніка, школьнага. Што дажыцца военрукоў, мне здаецца, што няма там працы. Адзінае, што інфармацыя, якую маю, яны фактычна робяць ухіл на Першую сусветную вайну, Другую сусветную вайну, а гэта зразумела, што цэнтр увагі да агульнай нейкай вялікай радзімы, моцнай дзяржавы. Але ці гэта наша была дзяржава, пытанне ўзнікае.
Ну, па шчырасці, акрамя вось гэтага нейкага ідэалагічнага складніку, я просто узгадваю свае школьныя гады, гэтыя ванрукі нас вучылі зборцы, разборцы аўтамата Калашнікава. Па шчырасці, мне гэта нідзе ў жыцці такім не звязаным з навучаннем не спатрэбілася. Вось я так думаю, што цяпер зноў нашы дзеці будуць вучыцца збіраць і разбіраць на час аўтамат А яно і Калашнікава. было. Я прачу, што вас перабіў, але яно было. Я, напрыклад, у школе, калі вучыўся ў Гроднай, яно было такое. І нават на час практыкі ў Бялыша, калі працаваў па размеркаванні, там таксама было. Праблема іншым, што гэта спрабуюць стварыць на базе школы, і заўважце, не ваенных патрыятычных гурткоў, дзе дзеткі былі самі зацікаўлены, прыходзяць свой вольны час, так, праяўляюць сваю ініцыятыву, жаданне служыць бацькаўшчыне, набожна звязаць, можа быць, з войскам, а тут не, тут прымус, і менавіта ўжо ў дзяржаўнай сістэме адукацыі. Гэта значыць, што няма павагі аўтарытэту ў вайсковай службе, няма павагі ў абароне гэтай так званай дзяржавы. Назовем гэта дзяржава, так? Таму што людзі ацэньваюць дзяржаву як менавіта кіраванне, вось гэта чыноўніцтва. Ніхто не хоча абараніць гэтых чыноўнікаў, і зразумела, што людзі не імкнуцца да гэтых структур, які арганізоўвае БРСМ, і фактычна тады ствараюць прымусовую такую сістэму, каб людзі абавязкова праходзілі, каб абавязкова гэта слухалі. Ну, а прымус аб чым кажам? Аб тым, што няма даверу аўтарытэту. Ну так, я з вами цалкам згодны, што вось гэтай спробай увесці ваенрукоў, зноў вярнуць іх у школы, дзяржава папросту распісваецца у тым, што яна прызнае павагі да сённяшняй лукашэнкаўскай улады, да сённяшняга лукашэнкаўскага чалавека ў пагонах сапраўды няма. Вось наша глядачка Жанна Грибцова пишет: «Я из тех, кто учился еще в школе СССР. Помню эти уроки НВП. Ничего они нам полезного не давали. Зачем мне уметь собирать и разбирать автомат?» Ну, тут, в принципе, то, про что мы казали, что, сапраўды, калі чалавек не рыхтуецца звязаць свой лёс з войскам, наўрад ці яму спатрэбіцца ведаць, як хутка разабраць і сабраць аўтамат. Ну і калі мы зноў кажам пра нейкі вайсковы складнік у беларускім навучанні, нельга абмінуць і тое, што цяпер у школах павялічваецца колькасць людзей у пагонах. Так, цяпер супрацоўнікі дэпартамента аховы МУС будуць, ну, так скажем, наводзіць парадак у школах. То бок кагосьці не пускаць, ну, не ведаю, там, глядзець за тымі дзеткамі, якія бегаюць вельмі хутка па калідорах ці што. Але, тым не менш, гэта яны будуць ахоўваць нейкі парадак у школах. Ось, як вы думаеце, якая сапраўдная прычына увядзення ў школы, ну, замест звычайных таких вахтеров, пенсионеров, так. Вы ведаеце, мне здаецца, што тут ёсць некалькі чыннікаў. Перш за ўсё адыграла вялікую ролю прэзідэнцкая кампанія 2020 года. Яны ўбачылі, што людзі стаяць каля школ, каля выбарчых участкаў, каб пракантраляваць, які будуць вывешаны пратакол. Пытанне будзе пракантраляваць, як праходзіў працэс падліку. Пужала ўладу. Нават гэтыя чэргі, калі людзі проста выйшлі ў чэргі, што заявіла Ярмошына? Што нібыта гэта людзі стаяць спецыяльна за грошы. А яны проста не чакалі. У іх все за грошы. А яны проста не чакалі, што людзі будуць. Так, гэта раз, што людзі пашлі проста ў адзін асноўны дзень, як гэта робіцца ва ўсім цывілізаваным свеце. І нашы людзі проста зрабілі то, што на гэта маюць права. Сістэма была не падрыхтавана, бо на хлусці. А толь гэта у нас і яўка ў 130, выбачаць, там, ну, больш за 100%, так? Вось. Другая справа, мне вядома, што так мне вось сказана ад некаторых супрацоўнікаў, якія займаюцца ўсяховай з МУС, так? Ідэя была, што вось пасля пажара на адным з лесапілак, заводаў, які займаюцца дрэваапрацоўкай, нібыта хтосьці прапіхнуў ідэю Лукашэнку, мол,
трэба зрабіць больш кантролю, і тады не будзе такіх пажараў. І я Мгм. думаю, і не выключаю, што магчыма пад гэтую сітуацыю з выбарамі хтось таксама з сілавікоў спрабуе прапіхнуць ідэю новых працоўных месцаў. Бо куды Мгм. дзяваць пенсіянераў з МУС, вайсковых пенсіянераў, цяпер зараз ужо будуць міністэрства па надзвычайных сітуацыях. Ну, Вось гэтых зараз міністэрстваў сілавых вельмі шмат. А куды Ну, гэта дзяваць пенсіянераў? Яўген, наколькі я ведаю, вось тыя супрацоўнікі, якія будуць несці службу ў школах, гэта дзейсныя супрацоўнікі, гэта не нейкія пенсіянеры, адслужыўшыя там колькі там 25 ці колькі гадоў Канешне. у органах унутраных спраў, а Канешне. дзейсныя, Але то гэта бок, людзі- тыя, які... Мгм. Але я працягну, выбачайце, што перабіў, але працягну. Але ж гэтыя маладыя людзі, яны мусяць быць асновай, апорай рэжыма. І дзесьці мусіць працаваць, каб у гэты час X для іх, для рэжыма, так, выйсці ў абарону. Ці зможа нешта зрабіць? Ну, мне Я думаю, цяжка- будуць вучыць. А для школы, паслухайце, зараз ёсць інфармацыя, што прапускаюць у гардэроб у асноўным толькі бацькоў. Толькі ў гардэроб. Нібыта это звязана з каранавірусам. Другая справа. Зараз робяць такія праверкі. Міліцыя робіць праверку ў некаторых школах, значыць, адпраўляе людзей, нібыта п'яных, нібыта хуліганаў, і калі вахцёр не рэагуе, потым яны, значыць, іх звальняюць. То бок фактычна ўсё зроблена той, каб людзі, якія працуюць на вахце, каб яны дзейнічалі як жаўнер, як салдат. То Вось бок такая, вам вядомыя выпадкі вось з такімі правакацыямі, да, супраць звычайных грамадзянскіх асоб, якія працуюць у школах. Так, это зразумела, што бывае проста ваенізацыя вось звычайных цывільных людзей, такія працуюць. Но глядзіце, такія падзеі, як выбары, і мы ведаем, што выбары ў нас звычайна, выбарчыя участкі знаходзяцца на тэрыторыі Школах. школы, так, у будынках школ, яны адбываюцца, ну, ўсё ж такі не кожны дзень. А што кожны дзень будзе рабіць вось гэты супрацоўнік дэпартаменту аховы ў школе, мне не зусім зразумела. Ну, добра, падчас выбараў ён ахоўвае пратаколы. А што ён будзе рабіць у звычайны навучальны дзень? Сіжваць штаны. А ведаеце чаму? Таму што калі мы паглядзім на банкі, якія на захадзе ў Еўропе і ў Беларусі, вельмі адразу кідаецца ў вочы адзін факт. У Беларусі ахоўваюць банкі, сядзяць сержанты, ці можа там, асабліва яшчэ звяртаў, ці ёсць там афіцэры, так, малодшыя, але ж усё роўна з міністэрствам спраў міліцыянеры сядзяць у Беларусі, так, супрацоўнікі, а на захадзе ту самую Польшчу, там супрацоўнікі прыватных ахоўных фірм, так, банкі наймаюць гэтых людзей. Навошта дзяржаве ствараць вось гэтых дадатковых людзей у пагонах, потым мы плаціць вось гэту пенсію высокую, што яны адпрацавалі нібыта ў міліцыі і неслі вялікую адказнасць. А як быць са следчымі, хто займаецца крымінальным вышукам, напрыклад, бандытызмам, хто сапраўды вось гэты моманты, які звязаны з крыміналам, так, забойствамі, расследаваннямі. Чаму гэтыя людзі, мне здаецца, тут перакос. Улада спрабуе усім ім даць, усім ім, нібыта выраўняць. Але пры гэтым таксама патрабуе пакоры ад усіх іх, разумееце? Вот гэта небяспека. Стварае фактычна другое войска, такое пакорнае, каб мець высокую пенсію. А насамрэч навошта? Гэта ўсё за нашы грошы. Нават я плачу квартплату, так, у Беларусі, і гэта фактычна частка з тых грошай, якая ідзе там на аплату жылля і так далее, она таксама ідзе часткай на іх. Навошта мне іх карміць? Хаця яны не абараняюць мяне, як грамадзяніна. Яўген, я хочу вам просто тут пазначыць, што справа ў тым, што у Беларусі прыватныя ахоўныя фірмы, яны былі пазбаўленыя право ахоўваць нешта кшталту будынкаў школ, там, ты не ведаю, ці банку, ці чагосьці такога, недзе напрыканцы 90-х гадоў. І цяпер гэты дэпартамент аховы МУС, ён, па сутнасці, з'яўляецца манапалістам. Вось, і калі вы, напрыклад, захочаце
каб вашу кватэру, там дачу альбо гараж нехта ахоўваў, гэта можа быць толькі вось гэты дэпартамент аховы. І вы будете плаціць тую цану, тыя кошты, якія ён вам выставіць. Знайсці кагосьці, каб выканаў тую ж самую паслугу за меншыя грошы, папросту іх няма у Беларусі. Добра, але вернемся да нашай сістэмы адукацыі. Вось тут тая ж Жанна Грибцова задае наступное пытанне. А так называемые красные кнопки в школах существуют? Вопрос. Может, проще их везде установить? Ну, я тут, может, откажу. Мало кто ведае, хотя, конечно, информация проходила у многих СМИ Беларуси, об тым, что адбывалася у снежні 18, дакладней, у кастрычніку 18 года у 41-й школе Магілёва, калі хуліган прыбяжаў у школу, збіў настаўніка фізкультуры, збіў сваю дзяўчыну, якую ён, так скажем, заподозрыў у здрадзе. І потым так аказалася, што виноватыми оказались наставники. А наставники оказались виноватыми тому, что своечасова не натиснули на вось гэтую кнопку. А на кнопку яны не натиснули своечасова, бо калі б яны натиснули, то было б гэта асаблівае разбіральніцтва, якім чынам гэты хуліган пранікнуў у гэтую школу. Але гэта так, невялікае такое адступленне, але, можа быць, Яўген, вы нешта хочаце адказаць на пытанне нашай глядачкі наконт чырвоных кнопак. Ці варта іх устанавливаць, а не саджаць вось гэтых міліцыянераў? Я не думаю, что там патрэбная гэта чырвоная кнопка. Есть у кожнага мобильный телефон, есть вахта, есть там телефон, есть телефоны у дырэктара, намеснікаў дырэктара. Тым больш зараз вельмі цікава, што мне паведамляюць настаўнікі, што нібыта вось гэтыя фізрукі і гісторыкі, якія сталі так званымі военрукамі, яны нібыта атрымалі статус намеснікаў па патрыятычнаму выхаванню. Уявіце сабе, гэта ўжо кіраўніцтва школы атрымалі завуча пасаду. Так, намеснік дырэктара, конечно. Конечно. Цікава, правда? Мне таксама было цікава, што трэці нейкі завуч ужо. Вось, і вось мы казалі пра кнопку, так? Ці варта іх? Просто я трошки загубіўся. Мы казалі пра то, што варта гэту кнопку, так? Вы казалі, што ў кожнага ёсць тэлефон, і ён можа выклікаць саму міліцыю. Па справе гэтага вучня у меня была сітуацыя такая дзіўная, калі я з'ехаў на вайсковы збор, і дзіцё за час маю вайсковую службу на зборах знік папросту, папаў у міліцыю, і ведаеце, вам скажу, на мяне хацелі павесіць штраф. Абласная организация, я зараз могу помылиться, это областное управление, так, Могилевское, вось, нібыта. І былі запыты, як я праводжу працу. Але слухайце сябры, я быў на службе вайсковай. І ведаеце, на каго павесілі штраф? На завуча, хаця хацелі павесці на настаўніка, які мяне заменяў. Просто за тое, што вучань сам прапаў, знаходзіўся ў іншым горадзе і не вярнуўся пад адказнасць маці падчас канікул. Увага, канікул. Ну, я думаю, тое, што чым жыла беларуская школа да падзей 20-го года, вы вельмі добра ведаеце, тым больш, што прапрацавалі 3 гады у Бялынічах, і вось усе тыя хібы... прошу прабачэння. 3-й год у Гродно. Так, ну, у любым выпадку у беларускай сістэмы навучання, і ўсе яе гэтыя недахопы, хібы і папросту, ну, такія нейкія вышварэнні, я не буду, так скажем, баяцца гэтага слова, вам выдатна вядомы. І вось наступнае маё пытанне. Цяпер, згодна з кодексам аб адукацыі, бацькі і законныя прадстаўнікі дзяцей не маюць права ўмешвацца ў навучальны працэс. Што гэта такое? І ваше стаўленне да гэтага? Ці не ёсць гэта спробай якраз такі схаваць усе тыя хібы, усе тыя недахопы, якія ёсць у школах, вось такой забаронай бацькам і законным прадстаўнікам нешта даведвацца, што адбываецца з іх дзіцёнкам у школе, чаму, што ён там вывучае, як да яго ставяцца.
Ну, вось для чаго гэта адбываецца? Чаму бацькі і законныя прадстаўнікі не могуць неяк уплываць на працэс навучання? Зразумела, што абмежаваць бацькоў гэта ўжо абмежаванне правоў, так? Мне здаецца, што вось гэта кампанія 2020 года прэзідэнцкая паказала, што бацькі будуць бараніць сваіх дзяцей, каб яны не былі пад уплывам вось гэтай ідэалагічнай машыны, так? Каб не прамывалі гэты мазгі. Мы бачым гэтыя падручнікі, якія зараз маюць новую праграму. Ну так, І вось гэты тэрмін не ўмешвацца, ён жа вельмі шырокі. А як жа быць з тым, што бацькі з'яўляюцца законнымі прадстаўнікамі дзяцей? І тут узнікае тады пытанне, як вось права бацькоў, так, быць прадстаўнікамі законнымі, абаронцамі, а з другого боку, чаму яны не маюць права ўмешвацца ў гэты навучальны працэс, калі яны сапраўдныя прадстаўнікі? Яны ж все-таки дзеці выходзяць з школы, калі ім 17 год, так, ну яшчэ некаторым 18. Але пытанне ўзнікае, чаму яны не маюць права ўмешвацца, калі тут трэба абараніць законныя правы, інтарэсы дзіцяці? Ну так, у мяне вось гэта пытанне ўзнікаюць. Я думаю, што дзяржава спрабуе проста абмежаваць канстытуцыйныя правы саміх бацькоў. Ну і напэўна не столькі бацькоў, а менавіта дзяцей, бо хто можа і дзяцей, канешне, чым бацькі ведаць, што патрэбна дзіцёнку, чаго ён хоча і чаму ён хоча, каб навучылася гэта дзіця. Канешне, і паглядзіце, калі бацька мае аўтарытэт у сям'і, калі маці мае аўтарытэт сям'і, а цяпер атрымліваецца, што яны не маюць магчымасці абараніць па той пастаць, што нібыта ўмешвацца, так, то слухайце, аўтарытэт які бацькоў тады будзе сям'і? Ці будзе моцная сям'я? Яна будзе слабая, таму што няма аўтарытэта тады ў бацькоў, што не могуць іх абараніць. Вось. Я думаю, гэта дарога да слабай сям'і і слабай Беларусі. Всё. Калі мы зруйнуем інстытут сям'і, вось як моцны суд, дзе ёсць аўтарытэт бацькоў, увага бацькоў да дзяцей, абарона правоў дзіцяці. Калі гэта ўсё будзе змарнавана, страчана, то і няма будучыні. У якое вырасце пакаленне? Ну, не будзе фундамента, не будзе веры, што іх хтосьці падтрымлівае, што за імі ідуць бацькі, што яны апекуюцца і што яны моцныя гэтыя дзеці, што яны здольныя. Няма веры, значыць, няма дзеянняў. Яўген, а ці не падаецца вам вось спробай схаваць тое, што адбываецца ў школах ад бацькоў, гэта якраз такі спроба схаваць вельмі нізкі аўтарытэт беларускага настаўніка, цяперашняга беларускага настаўніка, які запляміў сваё сумленне вось гэтымі фальсіфікацыямі на выбарах, запляміў сваё сумленне тымі рознымі, ну, так скажем, выкананнем неуласцівымі функцыі. Калі настаўнік ідзе разам з вучнямі, там грэбсці нейкую ліству, там ці яшчэ нешта, усе гэтыя суботнікі, гэта папросту прыніжае настаўніка як чалавека, з якога, ну, трэба браць прыклад, так? Ён не нясе нешта там добрае, вечнае, нейкае сумленне. Гэта, ну, папросту нейкі выканаўца волі мясцовай адміністрацыі, не больш таго. Ці не падаецца вам, што гэта менавіта схаваць вось гэты нізкі аўтарытэт беларускага настаўніка? Сапраўды, аўтарытэт настаўніка нізкі. Гэта праўда. І хутчэй за ўсё, тут ёсць две прычыны. Першая, эканамічная. Гэта ніхто не адмаўляў. Все ведаюць, што заробкі настаўнікаў малыя. Другая справа, то, што усе выконваюць гэтыя загады. Я выконваў загады. Гэта праўда. І размова, напрыклад, з вучнямі толькі тады павышае аўтарытэт, калі мы, настаўнікі, задаем праблемныя пытанні на сваіх уроках. Калі дапамагаем вучням разважаць і дапамагаем ім рабіць свой сумленны выбар. Гэта толькі адзінае можа... І нашы, конечно, сумленныя ўчынкі па-за работы ў школе, так? Я, конечно, не працаваў у выбарчых камісіях, дзякую Богу. А можа быць і добра, можна было паглядзець, як там адбываецца фальсіфікацыя выбараў. Але з другого боку, грошы гэта не самае важнае. Самае важнае ўвогуле, як жыве настаўнік і якія мае стасункі з вучнямі. Вось мне здаецца, ці ён паказвае, што можна атрымаць маленькую заробку, але быць сумленным чалавекам і нават страціць працу, будучы
не пайсці на гэтыя фальсіфікацыі. Ведаеце, вось праблема страху. Мне здаецца, што страх, што настаўнікі, яшчэ ведаеце, зважу увагу, настаўнікі ўвогуле сістэмы адукацыі, я заўважыў, яны баяцца, што яны будуць непатрэбнымі, калі іх звольняць. У гэтым ёсць страх. Я, напэўна, з такім страхам таксама сутыкнуўся, калі мне не працягнулі. Я фактычна і не шукаў працягу, просто потым падаваў дакументы на працу. Мяне бралі, але просто званілі і прасілі, што выбачайце, месца гэта ўжо занята, зменіць нейкія ўмовы, яны не могуць мяне ўзяць, хаця ім падабаюцца маі здольнасці і тое рэзюмэ. Так, это было звязана з палітыкай. Але я бы сказаў, я таксама быў трошкі узрушаны, дзе я магу працаваць. Бо нас так все вучылі, што мы мусім працаваць толькі ў школе. А вось выкарыстаць свае веды ў іншых сферах, так, як, напрыклад, гісторыку, у турызме, так, у нейкай фірме, ці выехаць за мяжу, вывучыць нейкую мову, заняцца навукай, выехаць увогуле за мяжу і заняцца навукай і ісці далей. Вось гэта вызванне, гэта выклік. І мне здаецца, што шмат настаўнікаў, яны баяцца, што гэты выклік у гэтым рэч, перадолець. у мяне такое пытанне, Яўген, у мяне такое пытанне да вас. А ўвогуле кваліфікацыя беларускіх настаўнікаў, вось улады кажуць, што у нас ледзьве не самая лепшая адукацыя у свеце. А вось на ваш пункт погляду, якая кваліфікацыя, так, ну калі ўжо так браць у сярэднім беларускага настаўніка? Ну, каб браць у сярэднім, трэба праехаць усю Беларусь. Ну, ведаеце, каб адчуць смак супа, зусім не абавязкова з'ядаць усю каструлю. Вось, вы працавалі. Згодны. Мне пашанцавала, што ў мяне былі добрыя настаўнікі, гэта праўда. Адзінае, што магу сказаць, што пытанне тычыцца вельмі важна, хто замяняе некаторых настаўнікаў, калі яны мусяць займацца выкладаннем гісторыі. Я шмат чаго чуў, калі замянялі іншыя настаўнікі, на іх была пастаўлена стаўка, а гэтыя настаўнікі мелі іншую спецыяльнасць. Калі я іду да доктара, да стаматолага, то я іду да стаматолага, каб лечыць зубы, а не лечыць, напрыклад, рукі, ногі, правда? Тому кожны мусіць займацца сваёй справай. А часам у сістэме адукацыі атрымліваецца, што людзі маюць адукацыю адну спецыялізацыю, а займаюцца зусім іншай. І ў гэтым, мне здаецца, вялікая праблема сённяшняй сістэмы адукацыі, бо шмат хто зыходзіць, а кадры-то патрэбны, паслушныя, і вось выконваюць гэтую ролю іншыя настаўнікі з іншых спецыяльнасцямі. І фактычна мы маем то, што маем. Он называецца настаўнік гісторыі грамадазнаўства, называецца. А насамрэч гэты чалавек не мае гэтай спецыяльнасці, а проста прайшоў нейкія курсы павышэння. Але паслухайце, гісторыя гэта сапраўды навука. Так, і трэба ўмець падаваць гісторыю, каб дзеці навучыліся думаць і адказваць на праблемныя пытанні. Яўген, я прашу прабачэння, што перабываю вас, бо крыху пазней мы якраз закранем тэму гісторыі, беларускай гісторыі у выкладанні у школах. А ў мяне такое, ну, тут падугульняючы крыху тое, што мы сказалі, ёсць беларускім школам, што хаваць і ад бацькоў, і ад грамадскасці. Вось, таму зразумела, усе гэтыя ўзмацненні рэжыму ў школах, яны якраз такі і сведчаць аб гэтым. Хачу крыху да іншай тэмы. Ось літаральна пару месяцаў таму гучна казалася пра тое, што мініруюць школы. Напэўна, і вы чулі па ўсёй Беларусі, з вуснаў прадстаўнікоў улады сыходзіла такая інфармацыя, што вось і там замінировали, і з гэтым трэба нешта рабіць. Вось на ваш пункт погляду, з чым звязана вось гэтае мініраванне школ, калі яно сапраўды было, і ці сапраўды такіх паведамленняў аб мініраванні, ну гэта зразумела, што гэта і лжывыя мініраванні, і лжывыя паведамленні, а іх было столькі, колькі нам кажуць сілавікі. Мне невядома, колькі там казалі сілавікі, колькі было мініраванняў, але мне здаецца, што... Ну ці ёсць такая праблема ўвогуле? Я ніколі не стыкаўся, што ёсць праблема вось гэтага мініравання. Мне здаецца, што хтосьці спецыяльна гэта робіць, нават са спецслужбаў. Ведаеце, трымаць народ у такім страху, што ёсць нейкі вораг. Ведаеце, такая дзяржава ў асяроддзі ў моры ворагаў, так, што ўсе хочуць нас нібыта захапіць. Так, а з другого боку, ну, кажа же іншую тэзу, што мы нібыта бедныя. Дык навошта нас тады захопліваць? Вось.
Мне здаецца, што гэта ўсё штучна. Вось мне такое ўражанне, што гэта штучна. Нават калі гэта б рабілі нейкія партызаны, так, беларускія партызаны, так, то людзі спраціва, якія бы спецыяльна гэта рабілі ўчынкі, то яны бы мелі нейкую сістэму, каб гэта сама ўлада, рэжым пужаўся. А тут атрымліваецца, што народ пужаецца. Ну так, улада пужае Вот у мяне такое ўяўленне. расповедамі пра гэта. Ну, Конечно, мне здаецца, што тут больш пужаецца народ, што зрабіць страх у народа, што нібыта хтосьці такія страшныя, нібыта партызаны, нібыта хтосьці такі радыкал, хаця насамрэч, мне здаецца, гэтак з тымі паказаннем, памятаеце, спадар Аўтухтовіч, так? Я правильно назваў прозвішча? З Валкавыску, таксіст, Аўтухтовіч, які меў фірму таксі. Яго паказалі як нейкага радыкала, але ж ён я не бачу, чтобы он был радикал. Але просто так показали. Шмат іншых людей, які за протесты спробовали показать их радикалом, але ж не такие. Ну, мне так, просто спробовать стварыць страх. Так, я думаю, што гэта такое нагнятанне нейкага страху, нейкай такой прыглушанай істэрыі, што вось зноў там нейкія ворагі імкнуцца нас тут усё разбурыць, захапіць, нешта такое. Гэта якраз стварае ўлада, усю гэтую хвалю такую боязі і некага ненармальнага становішча. Яўген, вось такое пытанне. Мы цяпер перайдзем да блізкай вам тэмы гісторыі, выкладання гісторыі. Наколькі я ведаю, вось у выдадзеным сёлета падручніку па гісторыі для 11 класа лозунг «Жыве Беларусь» нейкім чынам прыроўніваецца да нацысцкага нейкага вітання. Ну, а імя Шушкевіча як першага кіраўніка незалежнай Беларусі ввогуле там не прысутнічае. З таго падручніка немагчыма дазнацца пра гэтага чалавека, хто кіраваў Беларусю вось у час, калі яна атрымала незалежнасць. На ваш пункт погляду, такія моманты, аб чым яны сведчаць? І ці не сведчаць пра тое, што цяпер выкладанне гісторыі у беларускіх школах носіць яскрава такі выражаны антыбеларускі накірунак? Я с вами полностью згодны, потому что пытанне вось нацыянальнай сімволікі, напрыклад, на акупаваных тэрыторыях нацысцкай Германіі, што Беларусь, што Прыбалтыка, што Украіна, трэба паказваць, што немцы сапраўды спрабавалі гэта выкарыстоўваць у сваіх мэтах. Это правда, это факт. Праблема іншым. Як гуляецца ідэалагічная беларуская сённяшняя машына з гэтымі фактамі? Ці яна паказвае, што гэта нібыта спроба выкарыстоўваць менавіта як што нібыта ўсе вось прыхільнікі БЧБ, Белчырвонага Беласцяга, былі прыхільнікамі рэйха? Не. Я магу прывесці прыклад з беларускай хрысціянскай дэмакратыі, сябры якой былі дэпутатамі Сейма міжвайны Польшчы, напрыклад, ксёндз Адам Станкевіч, увогуле сваім сябрам БХД сказаў, каб яны не ўдзельнічалі ва ўладзе Трэцяга рэйха, на акупаваных структурах. Гэта паказвае, што людзі, будучы у апазіцыі да камуністаў, яны не пайшлі на супрацу з немцамі. Канешне, хтосьці спрабаваў выказаць момант, таму што кагосьці там забілі мужа, жонку, ці там пазбавілі маёмасці. Ёсць эмоцыі, якімі людзі паддаюцца. Але іншая справа. Ёсць жа людзі, якія спрабавалі выкарыстаць гэты час, каб даць хоць нейкую адукацыю. І тут пытанне, што наша ідэалагічная сістэма, яна спрабуе паказаць усіх прыхільнікаў Белчырвонага Беласцяга пад адну гребёнку, як кажуць, што нібыта яны служылі рэйху. Не. Вось яскравы прыклад, што з беларускай дэмакратыі ксёндз Адам Станкевіч, былы пасол Сейма Польшчы, так і сказаў. Ніякай службы. Ніякай службы. І за гэта яго таксама хацелі забіць. Другая справа вось пра спадара Шушкевіча. Сапраўды, калі дзецям задаваць пытанне, хто быў першым кіраўніком Беларусі, то адразу такі кажуць Лукашенко. Але калі на дошцы напісаць час з 91 па 1994 год, то яны пачынаюць задумвацца. І тут я вярнуся да ролі настаўніка. Як правільна задаць лагічнае пытанне?
Таму што калі ўжо пісаць на дошцы перыяд 91-94 год, трэба задаць пытанне дзеткам: а калі Беларусь атрымала незалежнасць? А калі Беларусь абрала першага прэзідэнта? І вось тут у гэты тэрмін 3 гады трэба задаваць пытанне: а хто ж тады быў кіраўніком Беларусі да абрання прэзідэнта? І тут ламаецца весь гэты стэрэатып, той шаблон, які навязвае ўлада, рэжым. Мне гэта сама, мне здаецца, была галоўная, можа быць, задача мая, калі я працаваў у школе, потому што дзеці, вам скажу, былі ў ступары. Яны рэальна просто пачыналі размаўляць: а сапраўды? Нам заўжды, так яны думаюць, што задавалі вось гэты стэрэатып: першы кіраўнік, ну, потому што сінонім прэзідэнт, так? Гэта ўкладваюць у галаву. А кіраўнік-то не абавязкова прэзідэнт. Калі ж прэзідэнт не было, то быў ужо прэм'ер, правда? І вось гэта падмена паняццяў, трэба ж лавіць на гэтай хлусні. Мне здаецца, што задача настаўнікаў можна нават не ўставаць супраць гэтай праграмы. Можа, трэба задаваць сапраўды тыя праблемныя пытанні, каб дзеці пачыналі разважаць. Ды хто ж кіраваў дзяржавай да гэтага моманту, да першых выбараў свабодных у Беларусі? Ну і адзіны, канешне. Ну, як вам падаецца, чаго больша у цяперашнім падручніку гісторыі, маю на ўвазе менавіта гісторыі Беларусі, там больш хлусні ці там больш паўправды? Я не глядзеў вось новую версію падручніка, але я вам скажу, што шмат спрабуецца закрыць нейкіх тэм. Напрыклад, тэма, напрыклад, міжваеннай заходняй Беларусі, яна не раскрываецца, вам прызнаюся. Вельмі шмат, там ёсць трошки такія абароты, якія, скажем, наводзяць на хлусню. Вось пра беларускіх паслоў у Сейме, пра дзейнасць беларускіх дэпутатаў амаль фактычна не ўзгадваецца. Пра БХД і іншая партыя амаль нічога не ўзгадваецца. Мне здаецца, гэта прабел, які гісторыі Беларусі паказвае, што нібыта у час гэтай міжнай Польшы, што беларусы нібыта нічога не рабілі, нібыта што не мелі сваіх прадстаўнікоў, што не змагаць, што ў них не было сваёй палітычнай эліты на ўзроўні дэпутатаў. А мы, дарэчы, хутка будзем адзначаць 100годдзя выбараў і перамогі, дарэчы, нашых беларусаў там. Таму, мне здаецца, ўлада спрабуе навязаць такі вобраз, і там, дарэчы, вельмі шмат указана на прыкладзе міжваеннай Беларусі, заходняй Беларусі, міжнай часу, што толькі камуністы вялі барацьбу. Толькі камуністы, што нібыта такі шырокі масы. Але факт такі іншы, што пасля разгрому вось гэтай папулісцкай, я бы сказаў, партыі Грамада, вось рабоча-сельская партыя Грамада, БХД, вось правацэнтрысты атрымалі перавагу. І гэта таксама факт. Пра яго ўмалчу, пра яго не апавядаецца шырока. Мне здаецца, што ўлада спрабуе паказаць нібыта пераемнасць з нібыта такой так званай асновай, так, беларускага руху, вось камуністы левыя. Мне здаецца, што гэта хлусня. Ну, мы ведаем, што кіраўніцтва нашай краіны цяперашняе, Лукашенко ў прыватнасці, гэта, ён мае такі вельмі прыязнае стаўленне і да камуністычнай ідэалогіі, і па сутнасці да тых усіх учынкаў, якія рабіліся у таталітарнай краіне, такой як быў СССР. Ну і калісьці ён нават паспеў і Гітлера пахваліць. Канешне, гэта ўсё вельмі прыкра, што такое стаўленне да гісторыі у таго чалавека, які сканчваў Магілёўскі гістарычны факультэт. Але што маем, то маем. Ну і у мяне цяпер апошняе пытанне да вас, Яўген. Вось, прааналізаваўшы усе тыя новаўвядзенні, якія адбываюцца цяпер у беларускай школе, як вы лічыце, да чаго ўсё гэта прывядзе? І калі вось гэтыя такія падыходы лукашэнкаўскай улады, калі яна, канешне, захаваецца надоўга, яны самі, у сваю чаргу, захаваюцца, падыходы маю на ўвазе да школы, што чакае беларускую адукацыю, што чакае нашых дзяцей? Мне здаецца, што будзе паніжэнне ўзроўню якасці адукацыі ў Беларусі. Пачнем гэта са школы. Дзіцё. Дзеці не бачаць будучую Беларусі ў большасці. Куды яны будуць паступаць? За мяжу. Гэта раз. Другое. Вельмі шмат заняткаў, які я бачыў з часу размеркавання, вось тут укладваецца кіруючымі органамі, так, выканаўчай улады, каб мы праводзілі пазакласныя мерапрыемствы і так далей. То бок самі заняткі
фактычна перастаюць быць цэнтрам. Это вось прадметы. Вельмі шмат тут заняткаў пазакласных. І гэта забірае увагу ад дзяцей. Тым больш гэта татальны кантроль, які спрабуюць зрабіць. І хаця вось мы, настаўнікі, маем там невялічкі пералік абавязковых дакументаў, там журнал, напрыклад, так, дзённік, мы мусім глядзець дзяцей, так, там план свой запаўняць, там буквально пару дакументаў усяго. Але вось выканаўчая ўлада, аддзел адукацыі, яны ж прымушаюць, школы, потым кіраўніцтва для таго, каб мець нейкую статыстыку, дае розныя дакументы. Потым прыходзіць міліцыя розныя дакументы, там все кантраляваць, запісваць, вельмі шмат прыходзіць папер. Просто якія мы не мусім абавязкова запісваць, але на нас ускладваюць гэтыя функцыі, на настаўнік. Гэта паніжае ўзровень. Фактычна гэта забірае самае галоўнае ад ведаў. І вось я ўжо казаў пра настаўнікаў, якія там застаюцца. Людзі ці паслухмяныя, ці якія мусяць заставацца зжаўшы зубы, так, таму што іншай працы іх няма, іх трэба зразумець. Але пытанне ўзнікае, ці будуць гэтыя заняткі, якія робяць пазакласна, ці будуць яны якасныя. Другая, але мне здаецца, што тут мне здаецца, адыгрывае вельмі важны чалавечы фактар, пра што я казаў, пра гэтае праблемнае пытанне. Настаўніку кожнаму прыйдзецца рабіць выбар, дзесьці нават, каб захаваць месца працы, ці ён пойдзе на фальсіфікацыі, наперадзе мы ведаем абвешчаны рэферэндум, пакуль даты няма. А другая справа, нават калі не пойдзе ў гэтую выбарчую камісію, тады будзе пытанне, як выжыць эканамічна, таму што гэтаму настаўніку потым могуць не даць шмат гадзін, ці будуць яго загружаць, але калі чалавек сумленны, ён захоча даць дзецям веды. І гэта, ведаеце, пытанне каштоўнаснае. Як ему вось так? Сумленныя настаўнікі цяпер стаяць перад выбарам. Што рабіць? Што рабіць? Ці, так скажем, схіляць галаву і заплюшваць вочы, але спрабаваць нейкім чынам данесці праўду да дзяцей. Але я думаю, што гэта ўсё ж такі, калі і будуць нейкія, там, можа не адзін, канешне, а мноства людзей, я не думаю, што гэта будзе большасць, і таму у мяне вельмі сумнае чаканне адносна беларускай адукацыі. Яе чакае дэградацыя і вельмі такія негатыўныя наступствы ад яе. Я з вами полностью згодны, тому што у сістэме адукацыі ніхто не хоча заставацца, у кожнага ёсць свая сям'я, дзяцей трэба карміць. І вось гэтыя сумленныя настаўнікі заходзяць, тому што вы разумееце, людзям трэба жыць далей. Так. Я хочу падзякаваць вам, Евген, за тое, што вы пагадзіліся і прынялі ўдзел у нашай праграме, у нашым эфіры, адказалі на пытанні. Падзякаваць усім нашым гледачам, якія глядзелі нас, задавалі пытанні. Ну, а я, развітваючыся, хачу падагульніць, так скажем, наш сённяшні эфір і нейкім чынам адказаць на тое апошняе пытанне, што я задаў Евгену Дудкіну. Словамі нашага гледача Андрея Вербицкого. Если народ молчит, значит все устраивает. Ну, кагосьці устраивает, а кагосьці не. Усяго добрага вам, да пабачэння.